Зусім хутка гэтыя дамы знікнуць з карты горада. Па вуліцы Паплаўскага пройдзе заходні абыход Брэста. Дамы застануцца хіба што на фотаздымках, у відэакадрах і, канешне, у памяці іх цяпер ужо былых жыццоў. Тамара Фарсюк з мужам Александром пакінуць дом на Паплаўскага плануюць у бліжэйшы панядзелак. Ужо і машину заказалі, каб мэблю перавезці. Я лично прожила здесь 35 лет. Это дом родителей моего мужа. Он здесь прожил почти 60. Конечно, грустновато, но дело в том, что там уже новое все, дом новый, все строения новые. Все начинается с нуля. У сувязі з будаўніцтвам заходняга абыходу Брэста будуць пераселены каля 40 сем'яў. Частка з іх узялі кампенсацыю грашыма ці пажадалі пераехаць у новыя кватэры. А для 25 сем'яў горад пабудаваў дамы сядзібнага тыпу на вуліцы Высокаўскай. З 15 домов 5 индивидуальные, остальные двухквартирные. Я считаю, в полном объеме с людьми нормально разошлись и расходимся. Мы людям отдаем новый дом с документами, и если надо, с доплатой разницы, а люди отдают нам свой старый дом уже под снос. Вот сейчас эта работа проводится. Дзень 1 лістапада перагарне новую старонку ў летапісе сям'і Марыны Жыццянёвай. Новосел подписывае акт прыёмкі дома і атрымлівае ад будаўнікоў ключы. У новый дом Марына Жыццянёва пераедзе з дарослымі дзецьмі і унучкой. Очень приятно. Все, что государство обещал наш мэр, все максимально выполнено. Мы жили в доме такого же типа, максимально приближено к тем условиям, в которых мы жили. К нам прислушивались при поклейке, покраске, при укладке полов и сантехнике. Ничего не скажу, скажу только спасибо. Суседзі Марыны Жыццянёвай, Ігар і Тацяна Салаўёвы сёння ўжо вырашаюць, дзе якія дрэвы будуць садзіць. Адзінае гаворыць, што насцярожвае, у двары стаіць вода пасля дажджу. Самим же домом семья задоволена. Нам построили очень хорошо. Даже не было вот таких вот недоделок, как бывает в домах, где-то больше. У нас очень хорошо построили. Дом теплый. Мы уже включили газ, мы отапливаем. Пока только обживаем. У нас новый поворот в жизни. Дамы на Высокаўскай узвялі хутка, пачалі ў маі, завяршылі ў кастрычніку. Забудоўшчыкі гавораць, без хібаў не абышлося, але усе іх гатовы ліквідаваць. Дома, как все сейчас строительства, в 5-летнем гарантийном сроке. Если какие-то недочеты, они будут устраняться. Зараз на вуліцы Высокай добраўпарадкуюць тэрыторыю. Новасёлы спадзяюцца, з цягам часу вода тут стаяць не будзе. Як не будзе перашкаджаць і шум цягнікоў. На апошняй сустрэчы з гараджанамі кіраўнік Брэста Александр Рагачук абяцаў разгледзець гэтую праблему і усталяваць, калі трэба, шумаізаляцыю. Людмила Салзна, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».